Там ёсць кутня такая камора ў іх. Нібыта это не ізалятар, але ж карцер такі мы называем, бо там ніколі ніхто не прыбірае, там няма ніякіх для прыбірання, там ні метлы, там нічога, ні трапкі, там анучы ніякі, ні вядра, нічога. Увогуле там не прыбіраецца ніколі. І там адмысловая та кутняя камора, там нумар адзін, насупраць дзвярей, там супраць яшчэ стаіць вакно адчынена заўсёды ў іх. То бок цяпло ў камору не трапляе. Мне даводзілася там гэта там па 7 сутак адбываць. Это 7 сутак, значыць 7 сутак ты не спіш. Это самая такая камора не асветленая і не ацяпляльная. Што на 15 на 30 сутках сядзяць, яны ж усе это былыя зэкі, былыя забойцы. Яны разам са мною, са ўсімі сваімі невядомымі навуцы хваробамі, са ўсімі. Побач са мною ляжаць та сама, хто з часоткаю, хто з вошамі. Я сам атрываў вошы, на суд ездзіў з вошамі, паказваў з каня вошы такія, бо не робіцца ніякае апрацоўкі. І вось я з гэтымі людзьмі ляжу так вось плотна, бо не маю ложка. Бо ёсць, альбо падлога кладзіся, альбо драўляная та скрынка. На яе кладзіся вот так во, і па свістку, як кажуць старэйшыя каморы, свісне, тады перакідаешся на другі бок. Добіцца прагулянкі не можна. Яны адказваюць, што ў нас няма дворыка. Кожны дзень павінна быць прагулка. Свежае паветра. А ў гэтай хаце няма чым дыхаць. Это людзі перанаселены і яшчэ і паляць. Што это трэба было прымусовую вентыляцыю рабіць, але яе няма. Чаму мяне перавялі ў карцер? Таго, што я пісаў скаргі, што павінна быць. І галадоўкі гэта я таксама сухую галадоўку аб'яўляў, каб выводзілі на вуліцу людзей гуляць. Разам са мною была жонка, цяжка хворая жонка. Я не мог дабіцца інфармацыі, дзе яна. Я не ведаю, ей трэба было рабіць аперацыю, пухліну выдаляць злаякасную. І вось я не ведаю, яна была са мною. У 2010 годзе на плошчы разам. І вось я не мог даведацца, дзе яна падзелась, бо ей трэба было тэрмінова рабіць аперацыю. Выдаляць гэтую анкалогію, а звестак ніякіх няма. І я ўжо пяты раз, калі патрабаваў, што дайце мне звесткі, дзе мая жонка, ці яна памёрла, ці яе забілі, ці што там зрабілася. Галадаваў, паспеў я трое сутак, тады ўжо толькі звесткі з'явіліся, што яна таксама затрымана, з-за гэтага яна пратэрмінавала аперацыю, з таго, што і позна зрабілі аперацыю, рак перайшоў у трэцюю стадію. Бывала па 15 затрыманняў за год. В 2011 годзе, 19 снежня, я выйшаў з хаты на прыпынку грамадскага транспарту. Мяне хапаюць, садзяць варанок. Значыць, я яўляюся туды, ўжо на мяне складаюць пратакол, адбіраюць адразу акуляры, каб я не мог нічым знаёміцца. Акуляры мне ўвогуле, дарэчы, это забароненая рэч. Акуляры не маюць права мяне зымаць. Значыць, ежа што? Баланда, звычайна, суп жыткі, без садавіны гародніны, ввогуле я там ні разу не бачу. Такое ўсё нішчымнае, масла таксама, я нічога там такое, ні маргарына, ні масла, ніякіх тлушчаў я не бачу, якія патрэбна. І пісаў скаргі, што ну нельга ж, ёсць рацыён, ёсць такія рэчывы, якія патрэбныя щодня. Мне ўсё роўна, колькі вы трымаеце, там 15 сутак альбо суткі, але людзі павінны есць. Як то гародніны няма. Пасля там 5 скаргаў, значыць, на Новы год далі па кавалачку гурка марынаванага. Марынаваны гурок, можа, там сапсавалася нейкія банкі, слоікі узарваліся, значыць, на Новы год кожнаму па кавалачку марынаванага гурка. А так увогуле ніякай садавіны, гародніны, нічога не было. І яны за тое, што нас утрымліваюць, яны яшчэ бяруць яшчэ з гэтых людзей грошы. Тысяч па 20 у дзень, хаця там, прабачце мяне, там на траях сама максімальна, што там можна. Дрэнныя справы тоже з лекарні з гэтай. Яна адсутнічае. Няма бальніцы. Калі на турме ёсць, то ў нас няма. Вось захварэў цябе тэмпература, ты ў холадзе ляжыш там, паднялася тэмпература, цябе нікуды. Памірай. Бо выклікаюць хуткую, праязджае, вязуць цябе туды, а яны адмаўляюцца браць. Бо
кажуть, що нам дозволено брати вас тільки, коли хірургічна потреба ніяка, вмішальництво ніяке. Все, нам не дозволено вас шпиталізувати на терапію. Возили мене кілька разів туди. Тиск щодня був великий вельми, бо не спиш вголі, погуляти нельга, дихати нельга, нічого. Знімається тиск. У мене вголі тиска нема. 120 на 80. Там доходив 200 на 100 тиск. І ось мене везуть, значить, на БСМП, значить, больниця худкої допомоги. Значить, провозять туди конвой. Мені не везе худка, а везе конвой туди. Провозять туди, і конвой заходить до урачки, там нешто перемовляються. Урачка дає мені, не доглядає на нічого, дає їм паперку, і вони з цією паперкою, ухмиляючись, рот до ушей, і везуть мені назад. Все, ніякої допомоги, нічого. Сидиш у коморі, значить, я писав дзьонники, які ілюстрував малюнками. Ну, доводилося як малюнки малювати. Каб не бачили у вочка гэта, і, значить, пишеш там, малюєш малесенькі, які-небудь на кавалочках папіри. І ось я зараз гэтыя малесенькі малюнки повялічив, ну, і хотілося б, конечно, ну, зладзіць нейкую выставу. Амаль кожны раз затрымання не выходзіцца без збіцця. Наприклад, калі 6 лістопада на дзядах мені затрымалі, я здымав акцію, мені затрымліваюць, мені садзяць машину, при людях не збіваюць, вязуць і по дорозі толкуць в галаву, б'ють вот таким вот чином в галаву. Мене пухліна була, на хуткую допомогу повезли, так само пухліну яны засвечили врачі. Значить, вот таким чином в голову. Всього 10 ударів ОМОНовець, там такий бик здоровенний нанес голову. І по ногах двоє, 8 разів він ударив, просто мені от таким чином з розмаху в голову. Таку. Я згубив то саме притомність і упав вниз, і все. Один раз ударився, там такі його шкафи. Один раз ударить голову чоловіку 50-годовому, я от лопне які сосуд і все, хана. Апошнім разом нават уже знизійшов до мене нават подполковник, это было затримання годовина площі 19-го, і написали, що матом лаюся на вулиці. Значить, пройшло там 3 години, дозволено більше нельга. Так? Я кажу, так, з якої причини? Ви можете мені сказати хоча б що? Протокол є. Який протокол? Дайте ознайомитися. Приносить протокол, тримаю у руці. Я кажу, ну пробачте, я ж не бачу нічого, мені ж треба розписатися, ви окуляри у мене забрали. Ви незаконно забрали у мене окуляри, каб не дати ознайомитися. Мені поставив подполковник спочатку на розтяжку. Значить, до стіни поставив мене за те, що я потребую там окуляри. Потім, значить, не вивозять до туалету, не вивозять. Значить, народ этой коморі там загажено все, клопи эти, воши. Значить, люди приходять під двері. І під двері людь. Ну я ж чоловік вихований. Я ж не все там, ну там, звісно, гопники там. Ну, бомжи, алкоголики, я не можу собі дозволити. Я ж не можу на двері стояти, це саме. Ну, я потребую вивезти в туалет. Уже пройшло там, ось адмисловий термін, про який ви повинні вивозити туалет. Давати води, не повинні дати води попити. Це мої права. Мені дозволяє дежурний вивезти в туалет. Це вже тільки ранком, це вже після затримання вечором, ночь. Это не без туалета. Значит, я захожу в туалет, снимаю штаны, сядаю на унитаз, а двери что зачинить нельга, у них там не зачиняются двери. И значит, вскакивает подполковник милиции. Подполковник милиции. И просто на унитазе меня начинает сбивать. Приезжая машина, яны меня ставят на голову туда в машину, переворачиваюсь до горы ногами, становится, ну, руки скутые аж, я ж не могу выкрутиться никак, и они ось у меня укидаюсь так, становясь у эту буханку на голову. И я не могу никак, ну, вылезти, бо там место, и люди же еще сидят. И я ось до суда еду, так вот на голове стоячи.